Прывітанне. Вітаю. Гэта наша гераіня, да, з вядомай гісторыі. Што там пракуратура палае, я так разумею, да? Пракуратура мне папярэджанне вынесла. Блин, што гэта ў мяне такое? Так. А потым яшчэ мне пратакол дадалі. І ўсё за прызывы. І куды вы прызывалі, юная ледзі? Няўжо на акцыі пратэсту? Прийти поддержать под ИВС это предупреждение, когда Сергея посадили. Тихановского. А второй раз, якобы, я еще не видела, будет суд, намечается 29 числа в Октябрьском суде Витебске, где мне расскажут, покажут, что скриншот, где я призывала в Оршу каждое воскресенье в 12 часов возле памятника Ленину. Ну, напэўна ж, гэта на збор подпісаў вы заклікалі, я так Нет. разумею. Это было ранее. Ну, не адбылася ж сустрэча, да чаго чапляюцца? То бок, Не адбылася ни одна, и я даже этого не помню. То бок зараз спрабуюць пакараць за тое, чаго не адбывалася. Чего не было, и, возможно, да. Казачная, карацей кажучы, краіна. Жах проста. Краіна для жыцця. Хто не ведае, гэта наша Юлія, адміністратар канала «Страна для жизни» і паралельна яшчэ моя сяброўка. А я прыбрала пакуль цябе на маім канале адміністрацыю, таму што я боюсь, што цябе за мяне таксама навешаюць пратакол. Таму, калі ласка, так, я ведаю, што яны за гэта надаюць, таму, ну, захадзі, і калі больш-менш спакойна стане, я ключа табе павярну з задавальненнем. Я наконт гэтага даже зусім не паруся, Алена. Ну, калі не парышся, так я табе зараз павярну ключа. Я проста, каб не наказалі за мяне, таму што я ведаю, за гэта яны, бачыш, узялі караць, і я проста спужалася, што я магу цябе такім чынам яшчэ пад адну статью падвесці. Господи, только б я ничего не подвела. Я тады павярну табе ключа, сяброўка. Усё, шчыра дзякуй. Усім. Трымай, калі ласка, у курсе, што ў цябе там адбываецца, чытаем, сцежым, таму. Добра, Леночка, шмат працы, таму не могу, ну, прям все и всем ответить. Поэтому, Прывітанне. Лена, можешь интересоваться, если что. На пасаран.